Ну што, каты, нібыта знянацку, як заўсёды нечакана, але грукаецца нам у дзверы завяршэнне чарговага, ужо атрымліваецца 4-го сезону нашых з вамі вусатых сустрэч. От, таксама мне сезон. Уваліўся пасля Новага года, нешта парасказваў і далей ужо ляціць кудысьці. Ну, каты, слухайце, трэба ж гледачоў часам радаваць нейкімі новымі цікавосткамі. Зразумела, што яны на вас бясконца могуць глядзець. Але, ведаеце, што задужа, то не здрова. Ну і не так мала мы з вамі пагаварылі, між іншым. Вунь, паспелі закарануць самыя розныя найважнейшыя сімвалы Беларусі. Пра чорнага, некаранаванага караля Літвы пагаварылі, пра 16-е залатое стагоддзе, пра 20-е, пра самае святое мы з вамі пагаварылі, пра бульбу. І завершыць прапаную яшчэ адным найважнейшым сімвалам нашай радзімы. Як вы думаеце, што гэта? Ну, відавочна. Да ясна. Ну, трактор Беларусь, канешне. Ды ты што? Я меў на вазе шапікі хутка смачна. Боўдзіла ці мог пра зефірку хоча расказаць, гэта ж відавочна. Я, па шчырасці, трошкі іншае меў на ўвазе. Хаця тое, што я хацеў расказаць, канструктыўна падобнае на шапікі хутка смачна. Па колерах крыху нагадвае зефірку і досыць часта прэзентуецца побач з трактарам Беларусь, хоць яны з абсалютна розных эпох. Я меў на ўвазе Мірскі замак. А вахце мяне. Ён замак з зефіркай параўнаў. І з шапікам. А чаму мірскі? Чаму не нясвійскі ці наваградскі? Гаці мог? Прызнавайся, на хаду тэму прыдумляў? Не на хаду. Ну, вось самі падумайце, каты. Замкаў у Беларусі некалькі, некаторыя нават большыя за мірскі, але, згадайце любую рэкламную прадукцыю пра Беларусь. Там заўсёды будзе мір, абавязкова. Бо ён і прыгожы, і сярэднявечны, і рэнесансны, і захаваны, і рознакаляровы, і, што вельмі важна, ён моцна цэніцца гісторыкамі, бо хавае шмат таямніц. А таямніцы мы ўсе любім. Ну, добра, таямніцы гэта цікава. А можа, пра скарб, які раскажаш? Давай, завадзі сваю шарманку. Дзякуй, коцікі, вы не пашкадуеце. Жыў-быў у ВКЛ на лічыне на мяжы 15 і 16 стагоддзяў такі сабе дзядзька. Звалі яго Юрый Ільініч. Юрый Ільініч Ленін? Ці Леонід Ільіч Брэжнеў? Дык Ленін прыдумаў ВКЛ? Ой, масоны прыдумалі ВКЛ. Добры дзень, усіх вітаю. Мяне завуць Юрый Ільініч. Я добры, чэсны, адважны, высакародны шляхціц. Галоўнае, сціплы. А самае галоўнае, у мяне няма ніякіх, абсалютна ніякіх амбіцый. Чэсна. Паходзіў Ільініч, відавочна з роду Ільінічаў, гербу Корчак. І гэты род уваходзіў у канцы 15 стагоддзя ўжо ў эліту ВКЛ, але быў там хутчэй на апошніх шэрагах. Лічыцца, што вялікі штуршок развіццю рода даў бацька Юрыя Івашка. Па легендзе, ён падчас складанай бітвы польскіх войскаў з крыжакамі пад Хойніцамі ў 1454 годзе змог выратаваць ад смерці самога караля Казіміра Ягелончыка. І зразумела, што ў хлопца пайшла кар'ера. Ён атрымаў пасады намесніка Віцебска і Смаленска і шэраг земляў у заходняй Беларусі. Накінулі на францір. Далі наводшыбе бліжэй да Масквы. Францір не францір, а вельмі сур'ёзныя пасады з вялікімі тэрыторыямі. Па выніку кар'ерных поспехаў Івашкі ягонаму сыну Юрыю не трэба было ўжо пачынаць спачатку. Ён адразу уліўся ў палітычны працэс. Ведаем, што ў маладосці хадзіў у вайсковыя паходы ў Малдову у 1497 годзе і дзесьці ў той жа час зрабіў сваё самае важнае палітычнае укладанне. Узяў сабе ў жонкі прыгожую дзяўчыну Ядвігу.
якая па сумяшчальніцтву выпадкова была дачкой ваяводы Троцкага і маршалка ВКЛ Яна Забярэзінскага, аднаго з важнейшых палітычных дзеячоў таго часу. Пэўне, любоў была вялікая, ад Віцебска да Смаленска. До самой Молдовы. Не, хлопцы, ну это ж, конечно, это просто супадзенне было. Каханню не загадаеш. Таким же супадзеннем аказалася тое, што ў 1501 годзе Юрый атрымаў пасаду маршалка надворнага ВКЛ. Ну, а гэта ўжо сур'ёзна. А ў дадатак яшчэ лідскае намесніцтва. І можна было б тут ужо расслабіцца, як раптам у выніку супадзення розных абставін Юрый і ягонае лідскае намесніцтва сталіся прычынай вялікай палітычнай інтрыгі, якая ў ВКЛ ледзьве не прывяла, хаця можна нават сказаць, што прывяла да такой міні-грамадзянскай вайны. Чакай, хто такая Ліда? Яго жонку Ядвігай звалі. А нешта праўда, пра Ярмошыну даўно нічога не чуваць. Каты, я меў на ўвазе не імя жаночае, а горад такі Ліда, ну, Гродзенскай вобласці. Дык вось, пачатак 16 стагоддзя. Гэта быў час узвышэння на палітычным алімпе ВКЛ зоркі Міхаіла Глінскага. Мы пра яго некалі рабілі перадачу. Глінскі быў малады, таленавіты, модны, маладзёжны і круціў, як хацеў, каралём Аляксандрам. Гэта, відавочна, не падабалася старым элітам, але найперш Яну Забярэзінскаму, цесцю Ільініча. Ну і зразумела, што там паступова вырастаў вялікі канфлікт. І вось, у нейкі момант Аляксандр узяў і забраў у Ільініча ягоную пасаду намесніка лідскага. І гэта, хутчэй за ўсё, была інтрыга якраз Глінскага, які такім чынам хацеў аслабіць канкурэнтаў. Але фармальна Аляксандр не меў права так рабіць, бо са шляхтай у яго была дамова, што на дадзеных пасадаў ён не забірае. Вялікі канфлікт прывёў да міні-грамадзянскай вайны? Ну і так здараецца. Ну і тут, карацей, пачынаецца суцэльная Санта-Барбара. Забярэзінскі збірае Радзівілаў і Гаштольдаў, пачынае ціснуць на караля. Ну, нібыта, што гэта такое парушэнне нашых правоў? Кароль яшчэ больш разлаваўся і ўвогуле пасадзіў Юрыя Ільініча ў вязніцу. Але сам так расперажываўся, што злёг з нейкай хваробай. А тут татары нападаюць на ВКЛ. Што рабіць? Выскоквае Глінскі, кажа, я зусім разбяруся. І сапраўды разабраўся. Разбіў татараў пад Плецкам. А тут бац, і кароль памірае. Глінскі так расперажываўся, што падняў бунт, забіў свайго галоўнага ворага Забярэзінскага і ў выніку збег у Маскву. Фух, карацей, гарачыя былі дзянькі ў далёкім 1506 годзе. Пакруціла Юрыя Ільініча ў тых палітычных інтрыгах. Але па выніку новы кароль, Жыгімон стары... Дык новы ці стары? Ну, просто прыміце, новы кароль Жыгімон стары, пазней патлумачу. Паставіўся да Ільініча ласкава і за верную службу надаў яму новых пасадаў. Стараста Берасцейскі, Ковенскі, маршалак надворны ВКЛ, яшчэ земляў крыху насыпаў. Сярод іншых здабыткаў у 1522 годзе Ільініч атрымаў у поўнае валоданне вёску з мілагучнай назвай Мір. І недзе там пачаў будаваць у гэтай вёсцы замак. Каменны замак. Ну, нарэшце, дайшоў да замку. Палова перадачы ўжо прайшла. І якія таямніцы там могуць быць, калі яго яшчэ не пабудавалі? Дык гэта і ёсць першая і ці не галоўная таямніца. Навошта Юрый Ільініч увогуле ўзяўся яго будаваць? Як гэта навошта? Ты што, здурнеў ці мог? Гэта ж замак! Колькі там ліверкі можна захоўваць? Колькі там цёпленькай дахоўкі, каб на ёй спаць? А мышэй там колькі? Ну, з гэтым усім не паспрачаешся, мець замак гэта крута. Але вы проста не разумееце кантэксту. У ВКЛ каменных замкаў мала, і ўсе яны дзяржаўныя. Ну, у Вільні стаіць замак, у Крэва, у Лідзе, у Медніках, але іх будавалі на дзяржаўныя сродкі. Ну, бо ў ВКЛ мала камня, мала людзей, мала грошай, і пацягнуць такую будоўлю можа толькі вялікі князь. У самым пачатку 16 стагоддзя набраўся нахабства і пабудаваў невялікі двухпавярховы каменны замачак памерам 25 на 25 метраў, толькі найбуйнейшы магнат ВКЛ свайго часу, Альбрэхт Гаштольд, у Геранёнах, пад Вільняй. І ўсё, усе астатнія жывуць у драўляных дварах. Что? 25 на 25?
Так это не серьезно. Это ж нейкая евро-двушка. Ой, смешно нават. А вось я побудую замок у 3 разы больше. Хай люди поглядят, які у мяне вялікі і цудоўны замок. Make мир great! І тут нейкі Юрый Ільініч. Ну так, прадстаўнік вышэйшага саслоўя, але сярод эліт, напэўна, найбеднейшы. Пачынае ўзводзіць замак. Зусім не пад Вільняй, дзесьці паміж Наваградкам і Менскам. Замак у 3 разы большы, чым у Гаштольдаў. І ладна б ён проста кастэль узводзіў. Прабач, які кастыль? Ды не кастыль, кастэль. Так называецца тып крыжацкіх замкаў. Ну, вось як у Лідзе стаіць ці ў Крэва. І сэнс тым, што гэтыя замкі адносна простыя па выкананні. Там толькі сцены, вежы і не шмат мастацкіх рашэнняў. А чаму гэта крыжакі задавалі тренд? Што, сваіх архітэктараў не было? Ну, крыжакі на той час у Еўропе былі самыя крутыя, таму і задавалі тренд, і таму ВКЛ паўтаралі іх тып замкаў, вось гэтыя абарончыя, суровыя замкі кастэлі. І вось што цікава, мірскі замак, ён не такі. Паглядзіце, тут і розныя нішы, і з цэглай выкрумтасы, і формы вежаў цікавыя. Карацей, бачна, што чалавек пайшоў ва-банк, што скокнуў вышэй галавы, што з кулей у галаве быў гэты Ільініч. Ну, вы зразумелі. Ну, мы зразумелі, што з фразеалагізмамі ў цябе, тугавата. Ці мог? Нармальна ў мяне, ўсё з фразеалагізмамі. Гісторыкі да гэтага часу спрачаюцца, на што Ільінічу быў той замак. Ну, адныя кажуць, што баяўся набегу крымскіх татар. Іншыя кажуць, што баяўся, што чарговы Глінскі яму галаву адрубіць, як адрубіў ягонаму цесцю. Ёсць версія, што ён хацеў такім чынам атрымаць графскі тытул, бо такі тытул у Еўропе давалі толькі рыцарам, якія мелі менавіта каменныя замкі. Ну, а яшчэ ёсць меркаванне, што ён падобныя замкі падгледзеў падчас вандроўкі ў Малдову, ну і загарэўся пабудаваць свой. Але ўсё гэта версіі. Па-першае, яны самі па сабе шытыя белымі ніткамі, а па-другое, ўсё адно не тлумачаць, на што такі вялікі замак, на што такі багаты. Дык можа ён скарб дзе знайшоў і на яго замак пабудаваў? То значыць, скарба больш няма? Ну як няма? Замак і ёсць скарб, сам па сабе, прычым вельмі дарагі ва ўсіх сэнсах. Бо роду Ільінічаў гэты замак каштаваў вельмі дорага. Сам Юрый Ільініч дабудаваць замак не паспеў. Дабудоваў ягоны сын Шчасны, але таксама не паспеў, бо памёр маладым. Сын Шчаснага, зноўку ж Юрый Ільініч, змог выканаць мару дзеда, але не замак пабудаваць. Дзякуючы спрыянню свайго дзядзькі Мікалая Радзівіла Чорнага, пра якога мы нядаўна рабілі перадачу, Юрый Ільініч атрымаў князькі тытул. І тут, Радзівілы, што ж ты будзеш рабіць, ёшкін кот? Так, сціхніце каты, бо тут зараз трагічны момант. Бо белетрысты могуць убачыць у гэтай гісторыі праклён роду Ільінічу. Справа ў тым, што Юрый, які унук Ільініч, таксама не дабудаваў замак, бо памёр маладым. Прычым ён прадчуваў смерць, таму загадзя усынавіў свайго малодшага сваяка Хрыстафора Радзівіла Сіротку, мы пра яго рабілі перадачу, і памёр у 1569 годзе, перадаўшы Сіротку недабудаваны мірскі замак. Шекспіраўская трагедыя выходзіць, узялі на сябе Ільінічы непасільную задачу і не справіліся, і згас іх род ад перанапружвання. Амбіцыі пагубілі хлопцаў. Дорогие гости, рады вас вітаць сёння на нашай знамянальнай, непаўторнай цырымоніі адкрыцця нашага другога побажняцвіцкім замку. Наша радзівілаўская франшыза расце. Дзякуй каралю, матцы боскай, ну і, вядома, нам, сціпламу роду Радзівілаў. Дзякуй, канешне, таксама Ільінічам, якія перадалі нам гэты цуд архітэктурнай думкі цалюсенькі. Але мы яго удасканалілі, упрыгожылі і цяпер маем магчымасць адкрыць. Пачынаем! Ура! О, блин!
галова абвалілася. Ну, цяпер давядзецца адбудоўваць. Ну што ж, зробім мир great again. Ды які недабудаваны, ён жа цалёхенькі стаіць. Хто яго дабудаваў? Ну, дык сіротка і дабудаваў. Ён паралельна з Нясвіжскім замкам будаваў замак у Міры. Дык а на што яму два замкі было? Ну, склалася, як склалася. Не будзеш жа ты ад падоранага замка адмаўляцца. Радзівіл дабудоўваў Мір ужо не як суровы гатычны абарончы аб'ект, а як рэнесансную рэзідэнцыю для прыёмаў, балоў і ўсякага такога. І яно так і сталася. Асноўная рэзідэнцыя Радзівілаў заўсёды была ў Нясвіжы, а Мір быў хутчэй дадатковай пляцоўкай для розных буйных імпрэз. Вот, выходзіць, нейкая дача для Радзівілаў. Ну, такая сабе сімвалічнасць. Ну, я б так не сказаў. Глядзіце, наяўнасць двух каменных замкаў побач для Радзівілаў стала важнай фішкай іх прэзентабельнасці. У краіне, дзе прыватныя каменныя рэзідэнцыі сталі нормай толькі ў якім-небудзь 18 стагоддзі, магчымасць Радзівілаў правесці банкет у адным замку, а начную дыскатэку, умоўна кажучы, у суседнім, ва ўсіх выклікала вялікую зайздрасць. І думаю, што для Радзівілаў гэта было важна, бо гэта пра амбіцыі. І тут глянь ты амбіцыі. Нешта іх шмат вакол гэтага замка. Дык вся гісторыя пра гэта. Бо гісторыя пра амбіцыі працягнулася далей. У пачатку 19 стагоддзя ў часы расійскай імперыі у Радзівілаў замак забралі. Ну і ён паступова разбураўся, таму што каму патрэбная гэта сярэднявечная руіна, карысці ад яе ніякай. Як раптам здарыўся цікавы паварот сюжэта. У 1891 годзе замак выставілі на аўкцыён, і яго набыў стары расійскі генерал Святаполк Мірскі, чые продкі былі родам з Браслаўшчыны, і ён напрыканцы жыцця вырашыў вярнуцца бліжэй да каранёў, на радзіму, і купіў Мірскі замак. Таму што гэты замак па назве быў падобны да ягонага прозвішча. Там Мірскі і тут Мірскі. То бок зноўку ніякага практычнага падыходу і практычнага разліку, выключна амбіцый. І гэтыя амбіцыі ўратавалі замак, таму што да 1939 года некалькі пакаленняў святаполк Мірскіх жылі ў гэтым замку. Ну і правялі пэўныя кансервацыйныя работы. Таму замак да нас і дайшоў. Ну што ж, дарагія сябры, я, стары ваяка, Святаполк Мірскі, ну, я шмат чаго ўжо пабачыў цягам свайго доўгага жыцця. Шмат што, можа, і зрабіў няправеднага, але не будзем пра гэта. Цяпер ужо нічога не хочацца. Ну, хіба што, бадай, каб нехта вады паднёс старому чалавеку, пенсію плацілі своечасова, каб калені не балелі перад навальніцай. Ну і можа яшчэ які замак свой. Вось таму я яго і купіў. Ну і цяпер трэба сказаць, у Міры дзве рухлядзі. Я і вось гэты замак. Ну, але ўжо ані ў мяне, ані ў гэтага замку зноў быць great again, ну, не выйдзе. Хаця замак яшчэ мае шанцы. Пагадзіцеся, ёсць тут нейкі сімвалізм. Ну і што тут такога сімвалічнага і таямнічага? Я не разумею. Ну вось глядзіце, мы звычайна кажам пра Беларусь як пра краіну, якая калісьці была краінай замкаў. І ў нас такіх вось мірскіх замкаў на кожным скрыжаванні па 5 штук стаяла. Але гэта не так. Каменных замкаў у нас было параўнальна нешмат, а прыватных каменных замкаў і ўвогуле вобмаль. І Мірскі замак самы вялікі і самы прыгожы з усіх іх. І ён захаваўся. І яшчэ, гэта несумненна помнік амбіцый канкрэтных людзей. Іх мара
пра тое, каб людзьмі звацца, каб даказаць, што яны нешта значаць усім навакольным. У нас у Беларусі, як мне падаецца, такіх помнікаў людской дзёрзкасці супраць сістэмы, супраць грамадскага меркавання, іх агулам вельмі нешмат. Таму мінскі замак ёсць сімвал. Ён помнік амбіцый, ён вельмі стары, ён вельмі прыгожы. Но ён дайшоў да нашых часоў. Так што, калі летам будзеце падарожнічаць па Беларусі, то яшчэ раз заедьце ў Мірскі замак і паспрабуйце паглядзець на яго менавіта вось з гэтай перспектывы. Усім добрага лета!